Вітаем усіх, шаноўныя сябры. Гэта падкаст «Забезяпу», у якім мы, Даша ды Уладзь, гаворым пра тое, што нас клапоціць і стараемся вырашыць, што нам з гэтым рабіць. Мы просім ваш выбачэння за тое, што гэты выпуск выходзіць крыху пазней. Гэта звязана з тым, што мы вырашылі быць крыху больш грунтоўнымі, перазапісаць выпуск, які мы планавалі спачатку, каб быць больш такімі, mature, дарослымі, сур'ёзнымі. Цяпер галоўнае, каб гэты выпуск атрымаўся mature, таму што калі ён не атрымаецца, мы ўжо цягнуць больш не можам. Так, ну ён 100% будзе, таму што ён будзе пра маю, напрыклад, боль, з якой я жыву. І я адразу скажу, што гэта. Мы сёння пагаворым пра guilty pleasure, за такі сорам, за тое, што мы, напрыклад, робім неканвенцыйна, ці за тое, што мы слухаем, ці глядзім тое, што за што нам сорамна. І я з гэтым пачуццём жыву ўсё жыццё. Я заўсёды сябе асуджаю за тое, што я слухаю, за тое, што я гляджу, і таму я думаю, што размова павінна атрымацца такой чуллівай. Так, для тых, хто не ведае, мы адразу спачатку акрэслім ўсё ж такі, што ўвогуле лічыцца guilty pleasure. Гэта ўвогуле як бы ўсе рэчы, якія прыносяць нам тыпу задавальнення, але ў той жа самы час яны з'яўляюцца крыху сорамнымі. То бок, гэта даволі такі дзіўны механізм. Напэўна, звычайна вось само гэта guilty частка, сорамнасць дзеяння, яна ўсё ж такі пра нашыя асабістыя перакананні, а не пра нейкія стандарты. То бок даволі часта, мне здаецца, у людзей іхнія guilty pleasure, яны насамрэч даволі такі агульныя і даволі такі распаўсюджаныя, і таму як бы не такія ўжо і guilty літаральна, колькі, па нашай асабістай нейкай ацэнкі. Я яшчэ магу сказаць, што насамрэч гэта зноў вельмі шырокая такая тэма, таму што з аднаго боку у цябе можа быць guilty pleasure, гэта здраджваць свайму партнеру, да, і весці нейкія стасункі на баку. А можа быць тое, што ты ідзеш дадому і глядзіш, я не ведаю, PewDiePie у 2023 годзе. Гэта можа быць розныя рэчы, і я думаю, што сёння мы пагаворым пра такія больш, невінныя, такія нейкія проста не звязаныя з пачуццём віны, а больш з сорамам пра свае пачуцці. І у мяне, вось як я ўжо сказаў пачатку, гэта існавала досыць даўно. Я, вучыўся у ліцэі ВДУ, дзе увогуле там было кола такое, дзе табе нармальна там штосьці глядзець, штосьці слухаць і чымсьці цікавіцца, а штосьці лічыцца такім, крыху для лохаў і пралетарыяту. І вось гэта пачуццё таго, што так, я павінен глядзець гэта, я павінен быць такім цікавым, гаварыць пра цікавае і пра тое, што там часам сапраўды цікавіць, расказваць толькі ў такім іранічным баку. І па факту, у нейкі момант гэта было такія два жыцці. Адно жыццё — это мяне дома, дзе я дазваляў сабе быць слабым, а іншае ў грамадстве, дзе я спрабаваў гуляць нейкую ролю большую за сябе. Што я такі адукаваны, разумны, цікавы і гэтак далей. Вельмі цікава, што ты, сапраўды сказаў, што дома было дазволена быць слабым, дзе быць слабым раўно, рабіць тое, што табе падабаецца шчыра. Мне здаецца, вось тое, што ты сказаў, па-першае, так, напэўна, гэта звязана з пэўным колам, якім ты сябе атачаеш, то бок, магчыма, з пэўнымі людзьмі, якім ты хочаш быць даспадобы, але ў той жа самы час нібыта гэта нейкая даволі падлеткавая штука такая, наяўнасць вельмі строгіх такіх стандартаў таго, што ўжываць як контент гэта окей і цікава і, не ведаю, прыгожа і робіць себе лепшым чалавекам, а што такое, недастаткова класнае для таго, каб гэта вось ужываць. Я думаю, што гэта яшчэ звязана, што вось перыяд падлецтва звязаны з тым, што ты даёш
сябе нейкае вызначэнне, ты сябе спрабуеш патлумачыць праз тое, чым ты займаешся. Я такі чалавек, я належу да гэтай сацыяльнай групы. І у мяне заўсёды існуе яшчэ у галаве штука пра люстэркавыя нейроны, што ты чытаеш, чым ты займаешся, той ты будзеш любіць, таму што твой мозг будзе ўжо да гэтага прыстасаваны. І я з гэтым нават тады жыў, я думаю, так, Уладзь, глядзі, я не ведаю каго там, Ларса фон Трир. Блін, гэта такая папса ўжо, здаецца. Глядзі яго, каб потым табе падабаліся такі фільм. Я пра такое думаў нават у 14 год. Вось ведаеш, што цікава, калі я хадзіла да псіхалагіні раней, я памятаю, у нас адзін раз зайшла размова пра прыняцце сябе, і вось як ты кажаш, напрыклад, пра вызначэнне сябе праз нейкія твае дзеянні і праз твае густы, то бок, што ты нейкім чынам ацэньваеш сабе сваю цікавасць праз тое, што табе цікава, то бок ты даеш гэтаму нейкую тыпу аб'ектыўную азнаку вось адносна крутасці вось гэтых тваіх густаў. Так вось аднойчы з маёй псіхалагіні нас зайшла размова пра прыняцце сябе, і яна, гэта проста яе меркаванне, але вось яна так сказала, што нібыта калі ты цалкам сябе прымаеш шчыра, то ты не даеш сабе вось адзнаку праз свае нейкія дзеянні, і таму, напрыклад, калі патэнцыйна уявіць, што ўсё тваё жыццё, усе твае дзеянні, ўсё, што ты робіш на працягу кожнага дню, дакументуецца, ці патэнцыйна за гэтым можа хтосьці назіраць, то вось такая сітуацыя, вось такі факт, калі гэта ўявіць, калі ты сябе цалкам прымаеш, то ў цябе гэта не выклікае ні страху, ні сораму. То бок так, напэўна, ўсё ж такі, кожнаму чалавеку не вельмі прыемна ўяўляць, што за ім кожную хвіліну хтосьці назірае, але вось калі проста уявіць, што гэта дакументуецца і можа быць, пра гэта можа быць даведана камусьці, вось гэта не выклікае ў цябе такіх негатыўных пачуццяў, бо ніякае з тваіх дзеянняў у тваёй галаве не робіць сябе там горшым ці нейкім недастатковым, што такое ўвогуле вельмі нейкае абстрактнае паняцце, але шмат у каго яно існуе, яно звязана з тым, што мы не цалкам сябе прымаем. Нам павінны быць дастатковымі, і гэту дастатковасць мы там вось нейкімі вызначаем, не ведаю, рознымі метрыкамі. Блін, я з аднаго боку, дзесьці пагаджаюся, а з іншага я думаю, ой, блін, зноў гэта гештальтнікі, ці там каля гэтага спрабуюць нам усё прыняць. Я думаю, што некаторыя рэчы нармальна, не прымаць, і можна дазволіць сабе штосьці, не прымаць і саромецца, і, да, адна штука самім сабой, а іншая, паказваць гэта іншым людзям. Я гатовы некаторыя часткі, напрыклад, сябе паказваць сваім сябрам, да, я не баюся ім казаць пра свае guilty pleasure, таму што я адчуваю з імі сябе сейф. І я проста вось, калі гэта вось гульня ў галаве развароджаецца, я думаю, блін, а я не хачу, каб гэта, патэнцыйна хтосьці, абстрактна ўбачыў. Я гатовы, каб гэта ўбачыў хтосьці, каму я давяраю. І гэта больш пытанне, мне здаецца, пра давер, таму што я давяраю сваім сябрам, і я таму і не баюся ім адкрывацца. Вось, мне здаецца, што ўсё ж такі тое, што спрабавала сказаць псіхалагіню той момант, мне так здаецца, мая інтэрпрэтацыя, што гэта не пра тое, што табе ўсё павінна прям, падабацца, а рэч у тым, што нават тое, што магчыма, ты і ацэньваеш як недастаткова там нейкае высокасэнсоўнае і ўсё такое, ты гэта ўсё адно прымаеш, у сэнсе табе гэта не дачыняе ніякага дыскамфорту. То бок ты не лічыш сапраўды, што ты праз гэта робішся горшым. Нават калі ты не лічыш, што ты праз гэта робішся лепшым, табе проста з гэтым не цяжка жыць, бо ты сябе за гэта не вінаваціш.
у сэнсе і табе не страшна, ты не спытваеш вось гэтых нейкіх пачуццяў, якія высасваюць энергію, што пра гэта хтосьці можа даведацца, таму што ну даведаецца і акей. А так зразумела, што на працягу дня мы, напэўна, ўсе робім нейкія дзеянні, ну якія, ну навошта як бы камусьці іх бачыць. Але рэч у тым, што калі ты ўяўляеш, што патэнцыйна хтосьці пабачыць, табе не робіцца страшна ці сорамна, бо ты разумееш, што гэта натуральна, гэта нармальна і ну, не робіць цябе горшым чалавекам, нават калі хтосьці пра гэта даведаецца. Вось я думаю пра то. Тут трэба зрабіць нейкі дысклеймер пра мяне, таму што я недавно пра сваю псіхалагіню ўжо зразумеў, што ва мне ёсць шмат нарцысічных рысаў, якія вельмі ўплываюць на маё жыццё. У тым ліку мяне са мной заўсёды побач жыве сорам, да, і заўсёды я спрабую зразумець, а як людзі мяне ацэньваюць, тыпу, што гэта значыць. І я вельмі залежу ад адзнакі, якую дадуць мне іншыя людзі. І гэта вельмі звязана з гэтым guilty pleasure, таму што я кожны свой густ, кожную сваю музыку ацэньваю у тым ліку праз тое, як бы маглі ацэніць яе людзі, якіх я там тыпу паважаю, баюся, рознае. І я памятаю, што калі я быў падлеткам, шмат хто гаварыў тыпу, ой, гэта маё guilty pleasure, і гэта так успрымалася як штосьці нармальнае, але я ось цяпер разумею, што што за глусня, тыпу, што значыць, чаму мы нармалізавалі гэтае слово? Яно сапраўды несе такую тыпу сорам за тое, што табе падабаецца. Гэта так вельмі дзіўна нават адчуваць, што па факту тыпу вызначэнне гэтага слова гэта яно і ёсць, але мы не ўспрымаем гэта як нейкую праблему. І я сапраўды не ведаю, што з гэтым рабіць, таму што я вось некаторыя трэкі я не магу паказаць іншым людзям, што я іх слухаю, ці фільмы, якія я гляджу. Мне прям складана раіць штосьці, ці гаварыць, ой, а якія твои тыпу кніжкі, якія ты чытаеш? Я думаю, мой божа, нет, толькі не гэтае пытанне. Але ты тады больш схіляешся да таго, што любое, наяўнасць guilty pleasure, калі гэта сапраўды так, гэта праблема, ці ўсё ж такі не трэба не абавязкова цалкам прымаць сабе ў кантэксце усіх людзей. Просто я крыху заблыталася. Я думаю, што гэта сімптом. Увогуле вялікае пачуцця сораму, якое у цябе ўнутры жыве. Ну так, але ведаеш, як, магчыма, да, я згодная, проста, што вось шмат якія пачуцці і іх праблемнасці, яны ўсё ж такі, гэта можна інтэрпрэтаваць толькі праз іх інтэнсіўнасць. То бок, калі там, напрыклад, гэта вось guilty, яно там, ведаеш, на 10%, і ты такі можаш камусьці гэта расказаць, і па-хі-хі, мне крыху за гэта сорамна, то гэта як бы хутчэй за ўсё ніяк не атручвае твоё жыццё. І, ці сімптом гэта, напэўна, не тое каб, бо ўсе мы ўсё ж такі we all live in society, і ва ўсіх у нас ёсць типа нейкія стандарты, але калі сапраўды, ты праз гэта сябе неяк вызначаеш, то тады, напэўна, так, гэта сапраўды сімптом нейкай больш глыбокай праблемы, калі гэты сорам інтэнсіўны, ён, напэўна ж, адкульсьці ўзяўся. Правда, і я б тут ужо пагаварыў пра нейкія нашы кейсы, каб больш дэталёва гэта разабраць. І так, давай. Звычайна у мяне вось гэты сорам за тое, што мне падабаецца, звязаны проста з тым, што мне сорамна, што я 6-й раз пераглядаю «Офіс», напрыклад, да? Але вось тут ва універсітэце, дзе я зараз ладжу мой запіс у Брэмені, у мяне іншы сорам, таму што я вельмі люблю есці адзін. А тут ёсць сталовая. І сталовая тут, ведаеш, як у амерыканскіх фільмах пра крутых падлеткаў, гэта такое рэальнае месца сацыяльнай іерархіі, тыпу ты павінен налажваць кантакты, калі ты сядзіш адзін, гэта штосьці значыць, а ты павінен сядзіць з кімсьці. І, тут мяне ніхто не буліць, і я нікога не булю, пакуль што. Вось, але я хачу сесці адзін. Але калі я гэта раблю, людзі думаюць, што штосьці не так. Да мне людзі пацаюцца, кажуць, все нормально, давай мы табе пацянем, давай пагаворым. І людзі са мной пачынаюць гаварыць,
І я думаю, боже мой, типу, з одного боку я думаю, я просто хочу сидіць адзін. З іншага боку я думаю, блин, ну я не хочу, типу, не крыўдзіць людзей. І я цяпер зыходжу у, типу, класны пакой, і сиджу там, ем, таму што я баюся, што хтосьці мяне тут убачыць з двух бакоў. З аднаго, таму што яны падумаюць, што, блин, типу, зусім ужо задрыпаеш, а з іншага, што можа мы типу што не так зрабілі і ўсё гэта адначасова сядзіць і пры гэтым я просто хочу есці сам сабой. Супер цікава. Ну, па-першае, у мяне таксама ёсць такая фішка, што вось есці я люблю адна, прычым нават дома, у сям'і. Вось мне падабаецца насалоджвацца гэтым момантам сам-насам, нават калі да гэтага я дастаткова часу была адна і як бы паспела адпачнуць сам-насам з сабой. Але ведаеш, вось ці бачу, ты можа быць у тык-току апошнім часам часта ўсплывае такі тэрмін як kitchen anxiety, типа кухонная трывожнасць, і як я зразумела, гэта нейкая вельмі распаўсюджаная рэч сярод людзей, якія жывуць кімсьці, ці ў інтэрнаце, напрыклад, ці у сям'і, магчыма, дзе не супер блізкія стасункі. Вось, нібыта гэта вельмі распаўсюджаны, не ведаю, комплекс ці guilty pleasure есці ў адзіноце, і вельмі шмат каму, відаць, здаецца гэта нейкай, калі не інтымнай рэччу, то прынамсі вось такой рэччу, якую бы хацелася захаваць, хоць крыху інтымнай. Проста цікава, што шмат у каго гэта звязана з трапезай, з ежай. Вось я ў цябе ў гэтым разумею. Я таксама, я люблю есці адна, і я даўно не была ў універсітэцкім кампусе, у сталовай, але, літаральна там 3 гады ўжо, але калі была, то для мяне гэта было рэальна месцам дыскамфорту, менавіта таму, што для мяне унутры насамрэч шчыра было абсалютна нармальна і нават прыемна, і я гэтага хацела паесці адной, але ўсе навокал былі з кімсьці, і, тыпу, гэта, ведаеш, на цябе, напэўна, ніхто і не глядзіць, у маім выпадку гэта так было, ты кажаш, што цябе там падыходзіць і ўсё такое. Вось мне здаецца, што на гэта ніхто не звяртаў увагу на мяне, што я раблю, типа, нешта не так, таму што я адна. Але адчувалася гэта менавіта так. І чамусь у галаве я сябе ўжо прыдумала гэтую гісторыю, што я раблю нешта такое, дзіўнае. Я лічу, што тут трэба рабіць такое ж, вось рэальна уяўляць пра тое, ці не пофіг было б табе на густы іншых людзей. Таму што я думаю, што мне рэальна было б абсалютна пофігу. Хто што слухае, хто што глядзіць, як хто есці. Тыпу, я нават баюся, тыпу, пра гэта падумаць, я баюся, тыпу, парушаць граніцы іншых людзей, таму што я думаю, блин, там, ўсё ж такі густы іншага чалавека. І я думаю, а чаму людзі не думаюць тым жа чынам пра мае? І вось гэта дзіўнае пачуццё, это не зусім наша тэма, але я недавно пайшоў у басейн, і я там думаў, што, божачкі, гэта ж маё цела, тыпу, кожны будзе пра яго думаць, кожны там будзе гэта. І я туды прыйшоў, і я сам не мог пазбавіцца гэтай думкі аўтаматычнай у маёй галаве, тыпу, ацэньваючы іншых людзей, тыпу, як яны плывуць, як яны робяць. Я думаю, гэта штука ў маёй галаве, гэта мая праблема унутраная, што я ацэньваю аўтаматычна іншых людзей, і мы ўсе робім так, мы дзесьці ацэньваем адзін аднаго, але гэта не павінна псаваць нашу проста асалоду ад таго, што нам падабаецца, таму што гэта не значыць, што людзі гатовыя ацэніць гэта негатыўна. Вось. Такая у мяне была думка. Раскажы пра сваё guilty pleasure. У мяне, напэўна, ёсць якраз такое адно цэнтральнае guilty pleasure, якое сапраўды guilty, яно звязана са сталкінгам, то бок са сталкінгам менавіта людзей у інтэрнэце. Так, калі што, сталкінг гэта... Дай тлумачэнне. Такое, як бы, шуканне інфармацыі і вось
Я нават не ведаю. Ну, карацей, калі ты шукаеш вось інфармацыю пра кагосьці ў інтэрнэце, напрыклад, прагледжваеш старонкі ў соцсетках, залазіваеш у нейкія там старыя фоткі, глядзіш нейкую інфармацыю, спрабуеш разумець, хто з кім сустракаўся, хто з кім сябраваў і хто калі з кім разышоўся. Ну, гэта ў маім выпадку так. То бок, ну, так, напэўна, гэта такі паглыблены пошук пра нейкую пэўную асобу ў інтэрнэце, які вось звязаны з нейкай асабістай такой інфармацыяй. А чаму гэта guilty ўвогуле для сябе? Ну вось мне здаецца, што калі я гэта раблю, па-першае, так, калі я кагосьці сталкеру, там могуць быць абсалютна розныя трыггеры, але постфактум я вось гэта ацэньваю так, што нібыта тое, што я там чамусьці зацікавілася чыімсьці жыццём занадта моцна, нібыта гэта робіць мяне нейкай, непаўнавартаснай, таму што, ведаеш, вось проста нібыта ёсць такая установка, што сорамна лезці ў чужое жыццё, таму што, нібыта тады гэта значыць, што мне не так цікавае сваё жыццё. Ці, магчыма, ведаеш, яшчэ тое, што я там не запыталася ў кагосьці проста, напрамую, а раблю гэта неяк вось таемна. То бок там заўсёды ёсць нейкія такія падпрычыны, чаму ты робіш гэта ў адзіноце і што ты там так вось зацікаўлена шукаеш. Сам гэты факт такой неабаснаванай нібыта зацікаўленасці кімсьці, вось мне здаецца, сам ён здаецца мне такім крыху сорамным. Чаму вось мне, напрыклад, там цікавы нейкі чалавек увогуле, так, якому я не цікавая там 100-500 лет. Вось. Я просто думаю, а чаму гэта сорамна? Я такое раблю раз на паўгады, я ўсіх сваіх былых аднакласнікаў, я жу з сваёй першай школы, я спрабую знайсці іх інстаграмы, знайсці іх у кантакце, ўсё спрабую знайсці, каб паглядзець, а як яны жывуць, што здарылася. Магчыма, дзесьці тут унутры працуе механізм, што я сябе параўноўваю. Магчыма, я не ведаю. Хто куды пайшоў, хто кім стаў і... Да. І я такой думаю, мне все нормально, я раблю за бізяку. А з іншага боку, я думаю, а чаму мне сорамна павінна быць? Я так баўлю час. Сацыяльна гэта ніяк не асуджаецца. Увогуле, мне здаецца, што вось такое вось пачуццё віны, яно дапамагае нам сацыяльна неяк сацыяльнай ролі неяк тут размеркаваць, а ў твоей сітуацыі ты проста з самага пачатку сказала, што гэта сапраўды guilty. Я думаю, а што тут guilty? Слухай, вось ты сказаў, так, прабач, мне проста здаецца, што ты сказаў, што гэта сацыяльна ніяк не парицаецца, але ўсё ж такі мне здаецца, што такая стыгма ёсць, і асабліва яна звязаная з нейкімі, з рамантычнымі стасункамі, вось гэтая цемка пра тое, што сталкіць сваіх былых. Але гэта ўспрымаецца як нармальны працэс. Як плакаць пасля таго, што вы разышліся, а потым сталкерыць соцсеткі, потым, я не ведаю. Сталкеринг, мне здаецца, гэта дрэнна, калі ты ўжо за чалавекам сочыш у рэальным жыцці, ты бегаеш за ім і пачынаеш яго парушаць межы. Ты проста глядзіш інстаграм. І ты ведаеш, што ты робіш? Ты робіш мыслі преступлення у сваёй галаве. Ты думаеш, я подумала, а што гэта можа значыць пра мяне? Ты просто паглядзела інстаграм того, што тебе было цікава. Я просто думаю, што мы ўжо пачынаем крыху выдумляць гэтыя все штукі. З чаго тут саромецца? Ого, гэта атрымалася такая бесплатная тэрапія. Я просто, я з табой згодная, што насамрэч, ты ж сапраўды не парушаеш нічые межы, таму што чалавек, які не хоча, каб яго інстаграм глядзелі, яго, прынамсі, закрывае, да. То бок, не выстаўляе гэта на агульнае, для ўсіх, але вось мне здаецца, што менавіта пра нейкую сацыяльную ацэнку гэтага дзеяння апошнім часам вось нібыта ёсць шмат такой тэмы, што не ведаю, жыві сваё жыццё, і калі ты сябе любіш, калі табе з сабой цікава, ты не будзеш там лезці ў нейкія плёткі, у нейкі сталкінг. І нібыта вось гэты там сталкінг, ён кудысьці вось туды да плётак прыраўноўваецца. А што дрэннага ў плётках? Няхай ідуць у дупу гэтыя псіхолагі.
Я не магу. Не, я згодная, я згодная з табой, напэўна, рацыянальна, але вось адчуваю я прыкладна так, то бок, ну, просто я кажу, што вось що такі, напэўна, гэта мой сорам, ён, ну, звязаны з тым, якія ацэнкі я чула. То бок яно ўсё ж такі, напэўна, не з вакуума ўзялося ў мяне, а, ну, я бачу, што там навокал людзі кажуць, што вось я не ведаю, я ніколі там не сталкерыла старонкі былых сваіх былых, таму што мне абсалютна пофіг. У мяне сваё жыццё, так ведаеш, типа я вынесла мусор, і я не правяраю, як ён там. Вось такое я чула. Супер дзяўчынка ў тыктоку, насамрэч. Але гэта, ну, яна жартуе, але такіх, ну, выказванняў нібыта даволі шмат, і вось я да гэтага неяк, ну, прыстасавалася нібыта, што гэта нешта сапраўды сорамнае. Ну, гэта зноў, мне здаецца, што гэта больш кажа пра вобраз, які мы ствараем самі для сябе. Мы выдумляем сябе, што мы разумныя, мы выдумляем сябе, што там нам падабаецца толькі там высокая культура, і мы глядзім толькі ханыкі, а слухаем мы толькі, я не ведаю, Ніну Сімон і джаз 60-х. А яшчэ мы вельмі сільныя пасля нашых стасункаў, і мы не вяртаемся да ўсяго гэтага, мы пражываем все нашы эмоцыі і ідзем далей. Ну, людзі не такія, людзі слабыя, людзі будуць сталкерыць, людзі будуць пісаць былым, людзі будуць глядзець, я не ведаю, што, не ведаю, Саус Парк, я не ведаю, ці гэта сорамна, ці не. Ну, і ці там летсплеі на Ютубе. І я лічу, што вось гэты стыгма, які мы на сябе накідваем, што гэта там неправільна, таму што там, што я там... Рэальна, мы пачынаем сябе абвінавачваць у тым, што нам, тыпу, просто у звычайных механізмах нашага цела. Ну, я магу з тобой пагадзіцца, напэўна, толькі акрамя таго, што вось, ну, ты, калі ты там кажаш пра нармалізацыю сталкінгу, ну, напэўна, так, але ўсё ж такі, калі гэта, ну, калі гэта прыносіць нейкі дэструктыў, калі вы адчуваеце, што гэта ўжо дэструктыўна нейкі паводзіны, напрыклад, так, былі цяжкія стасункі, вы разышліся, чалавек пайшоў далей, а ты сядзіш і там гадамі правяраеш, дзе ён, з кім ён, што ён там робіць у сваіх соседках. Гэта мой лайфстайл. Типу, я так жыву. Ну, вось, ну, але ж гэта, ну, гэта дэструктыў, не? Гэта, типа, мешае, перашкаджае табе жыць. Так, але пачуццё віны за гэтае не дапаможа мне так. Гэта пачуццё прайсці. Гэта праўда, гэта праўда. Яно будзе проста, я буду яшчэ сябе за гэта асуджаць. Это калі вось зноў вяртаючыся да майго басейну, я плаваю там, і я проста ведаеш, якая ў мяне адзіная думка? Мне пофіг, што падумаюць іншы, мне пофіг, што падумаюць іншы. Я думаю, ну што такое, типу, я не магу нават ні пра што іншы падумаць, я такой, мне пофіг. Ну, тому што мне не пофіг. І можа і трэба там дасталкерыцца да ўсёру, каб ўжо гэта пражыць. Я ўсё яшчэ сталкерю ўсіх сваіх былых. І калі я быў у стасунках з новымі людзьмі, я ўсё роўна сталкеру. Ну, магчыма, гэта праблема, магчыма, гэта трэба прапрацоўваць. Але тое, што я буду сябе казаць, што гэта сорамна, гэта дакладна нікому не дапаможа. Цікава. Ну, вось ты ведаеш, так, вось я цяпер думаю, што, напрыклад, адносна былых, я разумею, што у меня гэта проста адзін момант скончылася і ўсё. І сапраўды, калі я там стала зацікаўленая сваім жыццём, як бы тут і цяпер, мне гэта неяк проста перастала быць цікава. Але з'яўляюцца новыя людзі, якіх трэба прасталкерыць увесь час, таму не спыняемся, працуем, не адны так іншыя, на тых мне ўжо пофігу, жывіце там як хочаце, я за вами не гляджу, калі што, але заўсёды новую партыю падвозіць, каго там трэба паглядзець, хто там з кім што робіць. Карацей, вось тут, да, давай знаеш, такі понт, ты добра сказаў, што так, сапраўды бывае, што гэта guilty pleasure, калі яно не такое ўжо невіннае і нібыта прям вам прыносіць нейкую шкоду ў вашым жыцці, напэўна, з гэтым трэба працаваць і гэтага пазбаўляцца, калі так будзе жыць вам лепш і вы проста пойдзеце далей. Але сапраўды праз пачуццё сораму ад гэтага не пазбавішся. Ад таго, што вы будзеце сябе за нешта вось проста ругаць, вы ад гэтага, ну, напэўна, не пазбавіцеся. Вось. Дарэчы, памятаеш, ты испытвала, типу, як будзе адзяржымасць? Я знайшоў, гэта будзе апантанасць. Таму запамінайце все і слухайце нас далей. Я яшчэ ведаю, што хацеў дадаць, што у мяне пра момант, калі ў мяне увогуле вось гэта guilty pleasure самае высокае, тыпу сорам за тое, што мне падабаецца. Гэта Новы год. Таму што пад Новы год Spotify і іншыя музыкальныя сервісы выпускаюць свае
вынікі году твае. Так. І ты думаеш, што тыпу, боже мой, гэта быў такі тыпу новы год для мяне. Тыпу, я стаў такім цікавым, я слухаў такую інтэлектуальную музыку, я быў такім крутым. Открываеш, а ў цябе там зноў тыпу Лана Дель Рей, я не ведаю, Земфіра. Так, стоп, у які момент Лана Дель Рей стала guilty pleasure і чимсьці, типу, недостатковым. Я калі шчыры, я просто не называла, хто ў мяне, тому што мне сорам. Я просто выбрал того, кто там таксама был из вядомых. Ну просто я не могу гэта шэрыць. Я не могу гэтым дзяліцца, таму што у меня ўнутрана, я думаю, боже мой, я просто глядзеў відос такі на Ютубе про тое, тыпу, што не так з вынікамі году. І там акурат гаварылася про тое, як... Ведаеш, гэты мем стары-стары, назывался типа basic bitch. Так. І типу, што нельга быць такой basic bitch, любіць вось такое і такое. І мне здаецца, што наша культура такая нарцысічная, яна, восхваляе тое, што ты не такі, як усе, што ты слухаеш, типу, абавязкова павінен быць нейкі выканаўца, якога 10 праслухоўванняў, але ён у цябе ў топе, там, я не ведаю, ты... I don't know. Там не будзе нікога, хто выйграў Грэмі ў гэтым годзе, і ўвогуле ты, тыпу, ўсё яшчэ паважаеш Кані Уэста. Штосьці такое, да? І я абавязкова пакіну гэты відос, таму што там у мяне праз яго было шмат інсайтаў, і я значна лепш стаў сябе пасля яго адчуваць, таму што, вось гэта вось пачуццё стігмы таго, што там... што трэба штосьці слухаць, і гэта правільна, я ўсё яшчэ, я не ведаю, што з ім рабіць. Можа, у цябе тут будзе для мяне парада? Не будзе, але я хачу пракаментаваць крыху іншую частку твайго спіча. Вось наколькі цікава на нас рэальна ўплывае на тое, што мы лічым guilty pleasure, а што мы лічым проста крутым, файным, класным pleasure, тое, як мы сябе атачылі, чым, якімі людзьмі, якім кантэнтам, што нас атачае. Вось ты кажаш пра тое, што быць, нібыта вось у культуры, так, быць basic bitch гэта не крута, то бок, нават наадварот, гэта не крута, але вось мне, напрыклад, здаецца, нібыта апошнім часам настолькі моцна, часта, нават агрэсіўна высмейваюцца так званыя нітакусі, ва ўсіх сферах жыцця. Тыпу, настолькі моцна высмейваецца вось там жаданне кагосьці быць максімальна не бэйсік, максімальна нестандартным, неяк вылучацца з агульнай масы. І вось ненатуральнасць вось гэтых дзеянняў, тыпу, не слухаць тое, што тебе падабаецца, калі гэта папулярна ці не папулярна, а вось спецыяльна прям слухаць непапулярнае, глядзець нешта незразумелае. Вось такое. Мне здаецца, гэта рэальна настолькі цяпер высмейваецца. Так гэта, ведаеш, гэта вайна не такусікаў і basic bitch. Вось тыпу, так. Мне проста стала яшчэ... І сашліся яны ў барацьбе, і все полеглі там. Все полеглі, реально все. Просто полеглі все. Мне стала нават здавацца, нібыта вось асабліва там за апошнія пары год, калі я стала больш сталая, конечно, перайшла уже, як это, совершаю свой пераход з дзяўчын у жанчыны маладыя. Мне здаецца, нібыта навокал стала вось як бы больш і больш людзей, якія нават не тое, каб баяцца быць basic, як гэта было раней, а нават могуць дзесьці гэта падкрэсліваць, што ім падабаюцца максімальна простыя земныя спосабы атрымаць задавальненне, простае кіно, простая музыка, пад якую можна проста там танцаваць і радавацца жыццю. Нешта такое, то бок пры гэтым яно не адмаўляе магчымасцяў, да, хадзіць на нейкія суперінтэлектуальныя выставы і дзівіцца нейкім такім высокарангавым кантэнтам, але, нібыта вось я бачу максімальную нармалізацыю вось такіх вельмі земных, базавых інтарэсаў, рэчаў, хобі, вось такое, не ведаю. Я не ведаю, ты просто, напэўна, не адкрываеш у снежні свой Інстаграм, таму што у мяне ў гэтым сэнсе зусім іншыя тренды, і там вся моладзь такая, тыпу, yes,
гэта і гэта. Блін, і я гэта. не ведаю, мне здаецца, я акурат адкрываю Інстаграм, і калі ўсе посцяць вось гэтыя свае нейкія, што там яны слухаюць за год і все такое, просто я, магчыма, перайшла у сваіх падпісках крыху на ступенечку вышэй у ўзросту, па ўзросту. Не, я просто маю на ўвазе, што магчыма, як бы у мяне крыху параўналася вось частка людзей, на якіх падпісаны прям маі, боже, як будзе равеснікі. А Даша сябруе са старпёрамі, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Карацей, мне здаецца, што нібыта сапраўды з ўзростам, я нават не кажу пра людзей старэйшых моцна за нас, і такіх, як нас, я маю на ўвазе, і крыху старэйшых, вось нібыта проста з моманту, калі табе типа 16 і далей, вось гэты страх бэйсік, быць бэйсік, ён все памяншаецца, і к нейкаму моманту там сталасці, у каго калі наступае, па-рознаму, напэўна, бывае, але ты ўжо проста не баішся і больш усё ж такі аддаеш увагу там, сваім нейкім густам шчырым ад сардэчка, а не адзнакам гэтых густаў. Вось нібыта у меня такое адчуванне, што з узростам все менш баяцца быць стандартнымі. А першае, што хочу сказаць, то што Даша настолькі состарилась, што яна не ведала, што такое тильт і тильтаваць. Ніхто ў камандзе гэтага не ведаў, калі што, акрамя Владзя. І ў гэты Владзя. момант я зразумеў, што мы працуем з бумерамі. Другое. Мне здаецца, што гэта таксама хлусня, таму што я лічу, што дарослых людзей guilty pleasure нікуды не праходзіць. Проста яны больш маюць досвед у тым, што яны паказваюць тое, што ім падабаецца людзям побач, потым яшчэ больш шырокаму колу, і яны неяк сябе легітымізуюць тое, што ім падабаецца. Яны знаходзяць людзей, якім ім не сорамна гэта ўсё сказаць. Карацей, яны вось гэтыя сей густы праходзяць нейкую шліфоўку, як і іх падзеі. Але калі яны адкрываюць штосьці новае для сябе, што не так часта адбываецца, але калі адбываецца, я бачу іх ты же самы працэс, як і ў падлеткаў. Таму што вось мне, калі я быў у Менску, мне бацька ўключаў нейкі трэк, які ім спадабаўся. І я бачыў у гэты момант у ім такога падлетка, які рэальна сачыў за маёй рэакцыяй, спадабаецца, мне не спадабаецца, ці хайп гэта, ці крынж. Так ён і сказаў. У гэты момант жыве, што ён падлетак. Ён дадаў «Йоу-йоу-йоу!» і кінуў дэб па выніку. Боже, это не мой бацька. Мой бацька stuck in 2016 годзе. Карацей, што мне здаецца, што вось гэтыя самі механізмы не праходзяць. Яны, можа, проста не дзеліцца сваімі густамі, вось так вот са Spotify, ці яны проста не моцна змяняюцца, і яны ўжо проста звыкліся з тым, што яны слухаюць, таму што чым сталей ты становішся, тым больш верагодна, што ты будзеш слухаць контент, які ты слухаў 5 год, 10 год таму. І я лічу, што гэта нікуды не праходзіць, проста мы гэта не заўважаем больш. Слухай, дужа цікава, проста вось мне здаецца, што калі тут спрабаваць гэта ацаніць праз, напрыклад, там сваіх бацькоў ці нейкіх старэйшых сваіх сваякоў, там, магчыма, яшчэ працуе такі механізм, што, ведаеш, там яно можа быць guilty не таму, што як жа гэта складана патлумачыць. Карацей, нібыта у нас guilty pleasure, нешта робіцца гэтым guilty pleasure, бо мы ведаем, як яно цяпер, стан рэчаў, і мы даем вось адзнаку гэтаму guilty, вось гэта guilty частцы. Праз наш цяперашні час. А яны так, не ведаюць, яны не ведаюць, ці гэта што, актуальна, ці не? Вось, да, яны так, ведаеш, далікатна, вось так вельмі так дрыгатліва табе гэта падсоўваюць, каб ты ім сказаў, гэта вось цяпер норм ці крынж, вось, такое, то бок. Не думаю. Я думаю, што у шмат якіх дарослых людзей увогуле ўзнікае адмова ад усяго сучаснага, яны проста кажуць, вось, это стары рок, гэта маё дзяцінства. Не, гэта, да, гэта музыка. А што цяпер вы з этими аўтатюнамі? І guilty pleasure гэта слухаць гэтыя аўтатюны, калі яны адны. Да. Проста і знову з маім бацькай, я памятаю, што ён нейкі момант пачаў слухаць нейкага там
я не ведаю каго, нейкага мужчыну, гандапляса нейкага. Моргенштерна. І мы так усей сям'ёй з яго закрынжавалі, мы сказалі, што такое, што ты такое слухаеш? Всё, ён прайшоў 2 тыдні, і ён не ўпіраўся з гэтым. Ён просто перастаў гэта слухаць. Мы яго забулілі жорстка, і всё, мы паказалі яму, што сорамна слухаць, і ён паверыў. Не тое, каб калі ты становішся тым дарослым, ты ўжо упэўнены ў сваіх густах. Калі б ён быў так упэўнены, ён сказаў, ну мне падабаецца, всё, не лезьце, гэта маі, тое, што я люблю. Шкада. Так, магчыма, ён і слухае, просто вы яго забулілі, то ён цяпер вам не паказвае. Цяпер у прыбіральні сядзіце, і мама такая, што бацька там так доўга робіць? А ён сядзіць, слухае гэтага Што такое гандапляса. гандапляс? Это реально, ну, это нейкі выканаўца? Это нейкі тыпу інфа-арматык. Ну, ясно. Не ведаю, нейкі такі, ну, неважна. Карацей, я думаю, што выйсце тут не ў тым, каб становіцца проста больш дарослым. Гэта дакладна не будзе наша сённяшняя парада, я думаю, што можна ўжо неяк падсумоўваць. Я лічу, што трэба проста з аднаго боку зразумець. Я не ведаю, як гэта рабіць. Як вы можете заўважыць, я сам не дзелюся сваёй музыкай, я проста сам сабе гавару, як гэта рабіць. Я б навучыўся гаварыць пра гэта спачатку сваім блізкім людзям, таму што я нават ім не заўсёды гэта гавару, таму што баюся, што нават яны мне штосьці скажуць. І паступова пашыраць гэтае кола. Вось я зараз буду так рабіць. Я нават ведаю, што я зраблю такое. Я да цябе дам такое заданне, што я ствару нейкі... Можа, я выкладу тое, што я слухаў за апошні месяц без выпраўлення ў свой Інстаграм, і ўсё, без кантэксту, і проста, каб ведаеш, каб людзі ўбачылі, і я так, нічога не змянілася, ніхто не стаў да мяне горш ставіцца, я смогу жыць далей. Вось так я зраблю, напэўна. Ну, вось так, і тут ёсць такі два бакі. Ці можна, сапраўды, напэўна, пачынаць з больш блізкіх людзей, і вось атрымоўваючы максімальна шаблонная фраза з КПТ, з когнітыўна-паводзінавай тэрапіі, што типа ты атрымоўваеш добры досвед, і потым вось частка гэтага добрага досведу, ягоная прапорцыя павялічваецца, і таму ты ўжо не так моцна чакаеш нейкіх дрэннага выніку, дрэннага досведу. Вось типа такое, што ты атрымоўваеш валідацыю, потым ты ўжо не так накіраваны на нейкі горшы вынік, а на горшую рэакцыю маю на ўвазе. А яшчэ вось мне здаецца, што даволі добра сапраўды можа працаваць такое, ведаеш, мэтанакіраваная спроба нарвацца на нейкую тыпа негатыўную рэакцыю, магчыма, паўіранічна. Вось, напрыклад, там мне дужа было сорамна, што я займаюся сталкінгам, бо гэта нібыта вось маю нейкую такую вартаснасць і самаўпэўненасць, магчыма, недзе прыніжае. Але вось типа пра гэта так расказваеш, тыпу, вось нарываючыся на нейкае, магчыма, нават асуджэнне, і потым разумееш, што там всім пофіг, але нават калі не пофіг, то гэта як бы не тое, каб вельмі страшна, таму што гэта распаўсюджаная нейкая рэч. Карацей, спачатку гэта робіш так, ведаеш, іранічна, типа жартуеш, ха-ха, вось я раблю такую дрэнную рэч, а потым проста звыкаеш з гэтым фактам і ўжо кажаш не ха-ха, я раблю такую дрэнную рэч, а проста, да, я таксама гэта раблю. Вось такое. Не крынжуйце сябе, і абавязкова мы хочам ведаеце, што зрабіць? Гэта пашыраць ваш удзел у нашых выпусках. Мы хочам патэнцыйна чуць вашыя гісторыі. Спадзяемся, што наступныя выпускі мы будзем абавязкова іх уключаць, абмяркоўваць іх. Таму, калі у вас ёсць што расказаць, я пакінуў свой асабісты тэлеграм у нашай спасылцы ў апісанні. Абавязкова дасылайце туды вашы, можна гукам гісторыі, можна тэкстам гісторыі, пра тое, пра рознае, ведаеце, якія ў вас пытанні ўзнікаюць у жыцці, што вас турбуе, пра што вы думаеце, і можете нас пакрытыкаваць, мяне напісаць. Усё можете напісаць, каб мы патэнцыйна маглі гэта абмеркаваць. Абавязкова таксама пераходзьце, у нас там ёсць наш Patreon, дзе нас можна падтрымаць, таму што мы вельмі залежым ад вашай падтрымкі, нашы сацыяльныя сеткі, всё там ёсць, падпісвайцеся, слухайце і... Даша? Дзякуй всім за ўвагу, і мы з вамі развітваемся да наступнага выпуску. Да, бывайце. Пакуль.